Прывітанне, паважаныя гледачы. Напэўна, гэты канал глядзяць не толькі дарослыя, але і дзеці. Ва ўсякім выпадку мой малодшы сын зрабіў мне заўвагу. Чаму я ў пачатку сваіх відэа не анансую тэмы, пра якія я збіраюсь вам распавесці? А што тут адкажаш? Бывае так, што я і сам дакладна не ведаю, куды мяне панясе. Але пажаданні аўдыторыі трэба выконваць, і таму ў гэтай серыі вы ўбачыце і паслухаеце пра тых жывёл, якія застаюцца зімаваць у маёй гаспадарцы. А таксама паўдзельнічаеце ў адным вельмі важным працэсе. Дык вось, пачынаем. У маёй гаспадарцы самыя вялікія жывёлы – гэта козы. Вось, знаёмцеся, Мілашка і Зефірка. Ім таксама вельмі прыемна. Матулямі яны яшчэ не былі, даіць не трэба, таму вядуць вось такі разгульны лад жыцця. Блага зіма пакуль толькі ў календары. Нягледзячы на тое, што козы родныя сястрычкі, характары адрозніваюцца радыкальна. Не ведаю, як так атрымалася, але Мілашка назбірала да сябе ўсе тыя адмоўныя якасці, якія бываюць у коз. Нават Лёнін казёл з каналу «Хутару Лявона» пасля некалькіх хвілін знаёмства з Мілахай пачаў хавацца за гаспадара, быццам пытаючыся: «Каго ты мне прывёз?» Ну, я ўжо гэты момант не здымаў, каб не псаваць рэпутацыю смярдзючага мача. А вось Зефірка, тая наадварот, спакойная і разважлівая каза. Канешне, калі ёй нешта трэба, яна пераўтвараецца ў некіравальную тарпеду. Ну, сухарык у кішэні творыць цуды. Таму увогуле мае козкі гэта вельмі добрыя і адданыя мне жывёлы. Дай Бог, пакрыліся, і вясною будзем з малаком. Дай Бог.
А вось птушак я нават не буду каментаваць. Клопата ў іх няшмат. Пошук ежы да цёплы куратнік. А вось паназіраць за імі гэта цікава. Дзед! А дзед? Ты куды схаваўся? Хто? Я? Ой, як табе не сорамна. Унучка з дому, а ты за яе гаждзет. Навучыла на сваю галаву. Зноў пра вёску глядзіш? Любачка, не Любачка. Мусіць, запамятаваў. Ты гарадскі жыхар, 3 гады ўжо. Там курэй паказваюць. Твае куры зараз у лядоўні. Вунь, 2 пакеты шый купіла. Ледзь паспела, добра зранку пайшла. І адкуль нас столькі пенсіянераў павылазіла? Любачка, ты нават калі злуешся, ты ў мяне такая прыгожая. Божачкі, ну ты падхалім. А там і пра коз было, пра мілашку і зефірку. Ой, гора ты маё сівое. Злазь з унітаза, пойдзем глядзець. Спачатку. А гэта наш прыгажун мужчынка. З'явіўся зусім нядаўна, але вельмі любіць чысціню і парадак. Ну і цяпер крыху пра трусоў. Іх няшмат. Гэта самцы-вытворцы ды будучыя матулі. Хтосьці ўжо рыхтуецца да папаўнення. Ну, а хтосьці чакае добры настрой. А іншых трэба пасадзіць асобна. Вось тут і неабходна ваша дапамога. Рабіць нічога не трэба. Толькі глядзіце. Ну,
пад хвасты. То бок, каб разумець, хто хлопчык, хто дзяўчынка. Ну, дык вось, паехалі. Гэта я разумею. З такой дапамогай можна рабіць і рабіць. Зіма ў вёсцы – гэта не толькі холад і снег, адсутнасць дарог і людзей і іншыя жахі, пра якія думаецца, утульна седзячы перад тэлевізарам. Гэта хутчэй за ўсё выпрабаванне. Ты сам-насам з прыродай. Ты нібыта капітан карабля, і толькі ты адказваеш за існаванне тых істот, якія знаходзяцца побач. Цяжка, але вельмі прыемна, калі ёсць вынік. Мне таксама вельмі прыемна, што на канал прыходзяць і застаюцца новыя гледачы, што ёсць разуменне і падтрымка. На гэтым буду развітвацца. Калі нешта спадабалася, падпісвайцеся і выказвайце свае заўвагі ў каментарах. Да пабачэння, паважаныя гледачы. Да новых сустрэч!